то гэты рэжым прапануе лічыць пакт Молатава-Рыббентропа і пачатак другой сусветнай вайны чымсьці добрым. Ёсць афіцыйны дзень нацыянальнага адзінства вакол даты 17 верасня. 17 верасня – гэта, вядома, дзень, калі Савецкі Саюз уварваўся ў усходнюю Польшчу як саюзнік нацысцкай Германіі. Гэта дзень, калі тэрыторыі, якія цяпер з'яўляюцца беларускімі, фармальна былі далучаныя да БССР, як і заходнеўкраінскія землі. Але глыбейшая рэальнасць, якую нельга ігнараваць, у тым, што гэта таксама дзень рэалізацыі савецка-нацысцкага ваеннага саюза. Пасля таго, як саветы здзейснілі гэты марш, яны сустрэліся з немцамі і правялі сумесны парад перамогі. Гэта не толькі сімвалічная, але цэнтральная падзея 20-го стагоддзя. Цяжка ўявіць сабе, як другая сусветная вайна магла бы адбывацца ў той форме, у якой яна адбылася, без савецка-нямецкага саюза. Калі б Савецкі Саюз не пайшоў на хаўрус з Германіяй, а заставаўся ў Баку, цяжка ўявіць, як Германія магла б захапіць усе тыя тэрыторыі, якія яна захапіла. Саюз з нацысцкай Германіяй быў вельмі канкрэтнай катастрофай. Але іронія ўсяго гэтага з улікам беларускіх законаў аб памяці у тым, што пакт Молатава-Рыббентропа быў найгоршым з магчымых удараў па самой Беларусі. Менавіта ён стварыў унікальную сітуацыю, калі нямецкае войска ўжо апынулася на этнічных беларускіх землях у складзе Польшчы. Ён стварыў сітуацыю, калі нямецкае войска магло ўварвацца ў цэнтральную Беларусь у першыя дні вайны. Ён стварыў сітуацыю, у якой Сталін памылкова не зразумеў, што Германія рыхтуецца да нападу. Іншымі словамі, дзень, які сёння адзначаецца рэжымам Лукашэнкі як дзень нацыянальнага адзінства, быў, напэўна, найгоршай падзеяй для беларускага народа і для ўсіх народаў, якія жылі ў Беларусі.